Не знаю, я не с этого района. Не местные. Не ведаю. Не помню. Не памятаю. Ой, белорусский очень плохо. Не знаю. Это честно надо сказать, да? Не ведаю. Я не знаю. Не в курсе дела. Такого я не ведаю. Угадала? Вы знаете, не скажу. Ой, честно, не помню уже со школы. Не знаю, правда. Ой, не, я только по-русски могу. Я русский, я не знаю белорусского языка. Нет, к сожалению. Дякую вялікі. Вітаю, шаноўнае спадарства. Магчыма, мы завялі гаворку пра гэтую рэч крыху не ў сезон. Тады, калі нашыя гарады былі заснежаныя, патрэбны нам прадмет быў на відавоку. Але паспрабуйма. Чым прыбіраюць снег? Шуфлем альбо рыдлёўкай? Шуфлем обычно. Снежной лопатой, шуфлем, снег. А чым снег прыбіраюць звычайна на вуліцы? Шуфелем, лопата. Так, людзі прыпамінаюць менавіта беларускую назву гэтага няхітрага прыстасавання. Слова належыць да безэквівалентнай лексікі. Гэта значыць, яму няма аднаслоўных адпаведнікаў у іншых мовах. Ну, напрыклад, у расейскай. Наш шуфаль у ёй апісваецца некалькімі словамі. Это сауковая лопата. Это лопата обычная, снегоуборочная, вот и все. Зрэшты, шуфаль не толькі для снегу. Шуфель, лопата. А для чаго яна? Я не ведаю, але ж ёю цэглу месяц. Відавочна, дзяўчына мела на ўвазе месяц рошчыну класці цэглу. Шуфель, лопата. А для чаго яна? Сейчас вспомню, что мы делаем в деревне с ней. Это что-то мусор подметать, навоз сгребать. В общем, что-то такое. Большая такая лопата. У нас она не деревянная, а тонкая, металлическая. И в деревне это называют шуфель. Так беларускія словы ў горадзе жывуць, дзякуючы памяці пра вёску. Слова ведаюць практычна ўсе дыялекты беларускай мовы. У гукавых варыянтах шуфель, шуфаль, шупель, шупаль мовазнаўцы выводзяць яго ад нямецкага шауфель, і такім чынам слова адносіцца да многіх іншых словаў гаспадарчай лексікі, якія нашыя далёкія продкі перанялі ад германамоўных суседзяў. У расейскай мове такога слова няма. А ў беларускай шуфаль упэўнена пачуваецца, ад яго ёсць вытворныя, скажам, шуфляваць, рабіць адпаведнае дзеянне. Ёсць памяншальная форма шуфлік, у тым ліку дзіцячы, той, які для пясочніцы. Вось шуфлік на расейскую можна перакласці адным словам савок. Праўда, расейскае слова савок назад на беларускую ва ўсіх яго значэннях ужо адназначна не атрымаецца, таму што савок як гомасоветікус і па-беларуску будзе савок. Гэта значыць савецкі чалавек, а шуфлік тут ні ў чым не вінаваты. У значэнні жалезнага інструменту для капання у цэнтральна-беларускіх гаворках пераважае слова рыдлёўка, якое на ўсходзе, праўда, суіснуе з лапатай. Аднакаранёвае да рыдлёўкі слова будзе рыдзель, калі-нікалі гэтым словам абазначаюць драўляную лапату з акантаваннем металам. А спытаем у нашых суграмадзянаў, што такое рыдлёўка і чым яна ад шуфля розніцца. Ну, шуфель – это большая лопата, а рыдлёвка – это обычная такая. Рыдлёвка – это лопата, а шуфель – это чуть-чуть побольше, но это одно и то же самое, в принципе. Лопата. А рыдлёўка? Тоже лопата, только такая штыковая. Чуеце? Ізноў, расейская мова для дакладнага апісання патрабуе некалькіх словаў. Хаця, на жаль, не ўсе апытаныя разумеюць, ведаюць, што такое рыдлёўка. А рыдлёўка што такое? Рыдлёўка. Не ведаю. І нават... Рыдлёўка... Ну, это, наверное... который вот пашет землю. Тоже что-то такое вот. Ну, вот это уже сомневаюсь, что мне с тканью кажется что-то связанное.
Зрэшты, гэтую рэалію дзе-нідзе ў паўднёвай Беларусі ці на Магілёўшчыне завуць іншым словам жалязняк або жалезнік або залязняк. Зразумела чаму. Дык можа карані нашых апытаных з тых краёў і таму даруем ім вось гэтую залішнюю крэатыўнасць. Ці ёсць у беларускай мове, у літаратурнай мове слова лапата? Шуфель у нас ведаюць практычна ўсе, рыдлёўку, на жаль, меней, а вось лапату як асобную катэгорыю амаль ніхто, прынамсі, сярод тых, хто патрапіў нашай журналістцы пад раздачу. А ці ёсць слова лапата ў беларускай мове? Не ведаю. А ці ёсць слова лапата ў беларускай мове? Скорее всего, нет. Ці ёсць слова лапата ў беларускай мове? Да, думаю, может, да. Між тым, слова лапата з самастойным значэннем беларуская мова і народная, і літаратурная яшчэ як ведае. Пякуць у печы хлеб ды іншыя рэчы толькі на драўлянай лапаце. Як у народнай казцы «Піліпка сынок», якая, між іншым, дасць фору бальшыні сучасных фільмаў жаху. Піліпка не ведае, як класціся на лапату, каб яго спяклі. Дурны ты, вылаяла яго ведзьміна дачка. Вось як трэба, глядзі, лягла яна сама на лапату, выпрасталася. А Піліпка за лапату ды ў печ і заслонкаю яе засланіў, каб не выскачыла з гарачай печы. Відаць, цяперашнім беларускім гараджанам не так часта даводзіцца ведзьміну дачку саджаць у печ на лапаце, вось і прызабыліся яны на беларускае значэнне гэтага слова. Так што хлеб пякуць менавіта на лапаце, не на шуфлі, з якога цяпер нашых усходніх суседзяў іхная ўлада перыядычна прыкормлівае раз у год блінамі. Ой, белорусский очень плохо. Не знаю. Это честно надо сказать, да? Не ведаю. Я не знаю. Не в курсе дела. Такого я не ведаю. Угадала? Вы знаете, не скажу. Ой, честно, не помню уже со школы. Не знаю, правда. Ой, не, я только по-русски могу. Я русский, я не знаю белорусского языка. Дякую, вялікі.